Здаўна людзі лічылі, што, паміраючы, чалавек ператвараўся ў птушку і накіроўваецца ў гэты чароўны край. Тата! Тата спыніўся і задраў галаву да неба. Зараз адпусціць, зараз стане лягчэй, а мне праз месяц... Божашкі, мне ўжо 50. Халера з ім, потым перазваню. Цяпер выпадак быў як ніколі асаблівы, і Марыя спадзявалася на цуд. І ў тым ліку на дапамогу матчынага швэда. Але Лёша маўчаў. Злосць на брата змянілася пачуццём віны перад маці. Вы не могли трохи помолчать! Мне зараз не до смеху! У меня мать помирает! Мэри, ну что это, откуда это взялось? Мяне таксіброўкі завуць у інстытуце. Калісьці ў гэтым акенцы дзве сівыя галавы сустракалі Марыю з дарогі. Потым засталася толькі адна. Калі чалавек прабачыць самога сябе, ён тады зможа прабачыць і другіх іншых людзей, якія калісьці здзейснілі яму нейкае зло. Мама, тата, дадому, да хаты. Толькі умей шукаць блізка